Прывітанне. Як у тыдзень матчынай мовы не згадаць пра маці? Я родом з Берасці, у нас там шмат хто гаворыць па-свойму. Мая маці, Марыя Пракофаўна Лукашук, выкладала беларускую мову ў школе, у пединстытуце, пісала кнігі і заўсёды гаварыла па-беларуску са сваякамі і незнаёмымі людзьмі, з турэмным начальствам, калі насіла перадачы палітзняволеным і ў сваім двары у Берасці. Вось аднойчы яна саджала кветкі каля нашага шматпавярховага дому, і мясцовыя дзеці з двара нешта дапамагалі. Потым яна вынесла ім цукерак, падзякавала, і самы смелы хлопчык выступіў наперад і запытаўся: «А вы к нам из Беларусі прыехалі?» Я вас думаю, а што б спыталі ў маці, калі б яна прыехала ў Стоўбцы, на радзімае Куба Коласа, дзе сёння пішуць абвесткі нават па-кітайску, хоць і з памылкамі, але не пішуць па-беларуску. Але не ўсё пакуль так сумна. Не пакідаючы ж вашы месцы перад тэлеэкранамі і кампутарнымі маніторамі, каб не было потым пакутліва балюча за марна праведзеныя паўгадзіны невядома дзе і чаму. Бо хоць я ў студыі зоны свабоды сёння адзін, але вы пабачыце і пачуеце шмат каго, ад дысідэнтаў да прэзідэнта і шмат чаго, ад анекдотаў да прызнання в каханні. Тыдзень роднай мовы ў Беларусі нагода, канешне, легкавесная, лепш 52 тыдні, але не ўсё легкавеснае азначае нявартае. Усё пачынаецца з дарогі. Дом, хата, сям'я – гэта аснова, а вось самастойнае жыццё, выхад у свет пачынаецца з выбару шляху. І хто ведае, часам маршрут закладзены ўжо на самым пачатку. Як дарога называецца, туды і завядзе. У 21 стагоддзі галоўная брама сталіцы, канец і пачатак сухапутных дарог Беларусі называўся па-расейску. Але 100 гадоў таму у БССР надпіс на вакзальным будынку выглядаў куды больш разнастайна. 4 мовы тады былі афіцыйнымі. Уявіце, якой разнастайнай і рознакаляровай, рознаталенавітай і свабоднай магла быць краіна, якая з такой павагай ставілася да галасоў сваіх насельнікаў. І вось навіна гэтага тыдня – новая назва на галоўнай браме Беларусі. Далі Бог, як напісаў адзін з сябраў таварыства беларускай мовы, якое паслядоўна і ўпарта змагаецца за вяртанне роднай мовы на вонкавыя выявы, хочацца ўзляцець. Уважаемые пассажиры, вітаем вас у аэропорте Франкфурт-на-Майне. Температура паветра 12 градусов выше за ноль. Калі ласка, заставайтесь на своих местах до полного спынения самолета. Пакуль не згасне световое табло, зашпілець рамяне. Нагадываем, будьте осторожны при открытии. Ну і прыземляцца па-беларуску таксама добра. Калі я чую ў дарозе, вось на беларускім авіярэйсе, у менскім метро, у тралейбусе абвесткі па-беларуску, я забываюся, што гэта аўдыёзапісы і думаю, няправільная в Беларусі кадравая палітыка. Міністра транспарту трэба паставіць на Міністэрства адукацыі, міністра чыгункі на Міністэрства культуры, дырэктара Белавія рэктарам Белдзяржуніверсітэту, начальніка метрапалітэну на Акадэмію навук. Осторожно, двери зачиняются. Наступная станция... Якая наступная станцыя пасля тыдня матчынай мовы? У блізкай перспектыве, верагодна, гэта перапіс насельніцтва сёлета ў верасні, дзе зноў будзе зададзенае пытанне пра родную мову. Спрэчкі вакол фармулёўкі пытання ідуць вельмі гарачыя, бо ў канкрэтнай беларускай сітуацыі ад адказаў і іх інтэрпрэтацыяў можа залежыць палітыка не толькі ў галіне адукацыі ці інфармацыі. Нават у пытанні незалежнасці і суверэнітэту. У новым перапісе ў абраным варыянце пытання будуць падказкі, на якой мове гаварыў у дзяцінстве і да таго падобнае. Ну а што рабіць тым, у каго адзін з бацькоў гаварыў па-беларуску, а другі па-ўкраінску? Калі вырас у расійскамоўнай сям'і, але лічыш роднай беларускую. Мова ў Беларусі, на жаль, пытанне не мовазнаўчае, а палітычнае. Савелі, я хочу задаць пытанне, якое ўсё адно калісь паўстане. Чаму не мовіш ты по-беларуску? У нашем коле достаткова вузким. Ну что ответить, дорогой товарищ? По-русски ты прекрасно понимаешь. А что язык коверкаешь, нету смысла. Я уже давно по-русски только мыслю. Ты
лічыш гэта добрым тонам, браце? Свядома роднай мовы выракацца. Ну, тон няведання, дакладней, нежадання ведаць ніколі не будзе добрым. Гледачы «Зоны свабоды» у гэтым сезоне добра знаёмыя з фрагментам, які традыцыйна завяршае нашы выпускі. Это моўны урок, даследаванне, дзе мовазнаўца Вінцук Вячорка разважае над тым або іншым выразам, словам, ідыёмай. Вось як тлумачыцца, напрыклад, паняцце «матчына мова». Вітаю, шановнае спадарства. Спачатку прыгадайма філазофскі верш Геннадзя Бураўкіна «Я не ганю землі чужыя». Музыка Лявона Барткевіча. Спяваюць Лявон Барткевіч і Данчык. Рэфрэн. Гэта ўсё безумоўна не нова, а ці трэба, каб новым было. Поле бацькава матчына мова, і над хатай будь слова жытло. У двух радках усе традыцыйныя вобразы архетыпы, якія вякамі фармавалі беларускі менталітэт. Сям'я, праца, родная зямля, свой дом на ёй і матчына мова. Вось жа гэты выраз ведаюць усе беларусы. Матчына мова, да. Матчына мова. Наша родная беларуская мова. Матчына мова. А як перакласці яго на расейскую? Нібы нічога надзвычайнага. Звычайна ж няма праблемаў перакласці выразы на кшталт хуткі цягнік або цёплыя шкарпэткі, а з матчынай мовай задача аказалася з многімі невядомымі. Матчына мова? Не ведаю. Матчына родная? Не знаю. Матчына мова? Материнская речь, наверное, так? Это материнское слово, материнский язык. Звярніце ўвагу на эмоцыі людзей, якія перакананыя былі, што валодаюць расейскай. Нет, я не слышал такого. Матчына мова? Без понятия. Что такое мова? Мова – это язык. Матчына. Матчына – материнский язык. Суразмоўцы бянтэжацца, бо выраз «матчына мова» для беларуса не вымагае тлумачэнняў, але на расейскую адэкватна не перакладаецца, а калька гучыць штучнавата. Уважлівыя людзі чуюць розніцу вобразнага ладу нават блізкіх моваў. По-русски кажуть «в течение времени», по-беларуску «з цягам часу». Але калі мы размаўляем і кажам «бягучы год», у нас год бяжыць. А у іх ён таксама в течение года, у іх ён цячэ. Таму беларуская мова вельмі і цікавая, яна вельмі ёмкая і бывае вельмі такая, попадае ў кропку. Вернемся да матчынай мовы. Гэта глыбокі і вельмі асабісты паэтычны вобраз. Але ж гэта і прынятая ўсёй нацыяй метафора. Менавіта ў дачыненні да беларускай мовы. Яна прыблізна адпавядае ў расейскім кантэксце расейскім выразам «родная речь» ці «родное слово», і рэспандэнты нездарма іх называлі пасля пэўных пошукаў. Праўда, у гэтых выразах няма беларускай блізкасці вобразаў мовы і маці. А ў сацыялінгвістычнай навуцы выраз материнский язык сапраўды ёсць. Праўда, расейская мова успрыняла яго зусім нядаўна, ён скалькаваны з заходніх моваў. Бяда, калі гэтых нюансаў не адчуваюць сацыёлагі, што вывучаюць моўную сітуацыю ў Беларусі, ці дэмографы, якія ўкладаюць перапісныя лісты, тыя самыя для перапісаў насельніцтва. І тут я ізноў нагадаю вынікі апошняга перапісу з 2009 году у параўнанні з годам 1999. Вось яны, гэтыя вынікі, апошні зубец. Сінім гэта адсотак усіх жыхароў Беларусі, якія лічаць беларускую мову роднаю. Упаў з 74 до 52% на 22% за 10 гадоў. Чырвоным адсотак беларусаў, якія лічаць роднаю мову свайго народу, той абваліўся
яшчэ болей, на 26% да 60%. Такіх прэцэдэнтаў свет не ведаў. Прычына не толькі ў адмоўным стаўленні дзяржавы да беларускай мовы. Была змененая і фармулёўка пытання. Паняцце «родная мова» у перапісным бланку ранейшым 99-го году не тлумачылася, а у цяперашнім тлумачыцца як мова, засвоеная першаю у раннім дзяцінстве. Але ж у нас многія перажылі моўны разрыў пакаленняў. Іхныя бацькі, шкадуючы дзяцей, самі з маленства беларускамоўныя, з дзецьмі размаўлялі, як умелі па-расейску. Каб не ускладняць ім жыцця. Таму ў нашай традыцыі паняцці «родная мова», «матчына мова» – гэта найперш пазнака нацыянальнай прыналежнасці. Матчына мова. Это материнская язык. Якая ваша матчына мова? Белорусская. Что-то разговариваем на российской. Мы привыкли. Нужно как-то с людьми находить общий язык. Люди говорят на русском языке. Мы не ведаем, ці для нашых суразмоўцаў беларуская – гэта першая мова іхнага сямейнага ўзгадавання. Але мова народу як маці, яе не выбіраюць, і яна застаецца роднаю, нават калі няўмольны лёс часова з ёй разлучае. І таму выраз «матчына мова» пра беларускую. Так скажуць і тыя, з кім маці ўжо не гаварыла па-беларуску, але па-беларуску з ёю магла гаварыць ейная маці. І выраз у такім выпадку значыць традыцыйна свая. Вось жа, каб бачыць моўныя каштоўнасці народу, каб распрацоўваць адэкватную моўную палітыку, пра такое і трэба пытаць у перапісных анкетах. Справді цікаво, як нелегко людям перекласти вираз «матчна мова» на російську, а, скажем, на ангельскую «mother tongue», на немецкую «Muttersprache» просто докладно однозначное потрапление. Той же самое ментальное вызначение и подыход. Мы не развітваемся с программой по-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Вы еще почуете его комментарии и тлумачения. А усе выпуски передачи, до речі, можна поглядзець на сайце свобода.орг, можна паслухаць у падкастах, таксама можна прачытаць. На радыё «Свабода», конечно, немагчымы тыдзень роднай мовы. Ад першага дня існавання на кароткіх хвалях да сённяшняй мультыплатформнай журналістыкі «Свабода» была і застаецца свабодай. Праз «А», па-беларуску, з павагай да сваіх суразмоўцаў, на якіх бы мовах яны не гаварылі, і з патрабаваннем узаемнай павагі да беларускай мовы. Вось паслухайце пачатак самай першай перадачы радыё «Вызваленне», якая прагучала 20 травня 1954 году. Дорогие суродичи, браты белорусы, где б вы только не знаходилися. З глибоким узворушенням перший раз промовляем до вас чання з вольного свету про радио «Вызволение», розпочинаються сталые и регулярные белорусские передачи. Вось што цікава, у гэтай самай першай перадачы няма ні слова пра беларускую мову. Пра НКВД, пра ярмо Крамля, пра партыйнае рабства і няволю ёсць, а пра мову няма. Вось у гэты зборнік нашы папярэднікі уключілі 70 артыкулаў і ўласна мове прысвечаныя 3 ці 4. Янка Запруднік выступіў з перадачай, якая называлася «Бальшавікі і беларуская мова». Я прачытаю пачатак. Багаты, цяжкі, складаны шлях беларускай мовы. У часы Францішка Скарыны на ёй выдаваліся першыя беларускія кнігі. У часы канцлера Льва Сапегі ёю быў пісаны вялікі кодэкс беларускага права, літоўскі статут. Пасля цары выгналі яе з цэркваў і з кніжных паліцаў. Але ў абароне яе стаў бунтарны Паўлюк Бахрым скрошана, а за яе змагаўся Багушевіч. Яе ўзняў як светач Янка Купала сваім мастацкім талентам, цяпер яе калечаць. Вось цікава, што нашы папярэднікі далей у гэтай кнізе звярталі ўвагу менавіта на калечанне. Гэта значыць на русіфікацыю сінтаксісу, лексікі, на якасць перакладаў. Яшчэ ў адной перадачы Янка Запруднік абураецца тым, што хутка ўжо палова падручнікаў у школе будзе па-расейску. Як той казаў бы, нам бы цяпер гэтыя клопаты, што палова падручнікаў не па-беларуску.
Катастрофа з беларускай мовай, якая радыкальна паскорылася ў 21 стагоддзі пад уладай Александра Лукашэнкі, не стыхійная, а рукатворная. Як рукатворны цяперашні тыдзень роднай мовы. Такія акцыі робяць звычайна не столькі ад любові і захаплення, колькі для абароны і ратавання, як ратуюць рэдкую птушку, кветку альбо крыніцу. А ратаванне гэтае ў найноўшай гісторыі пры жыцці нашых пакаленняў пачалося, верагодна, на каляды 1980 году групай сяброў, якія аб'ядналіся потым у беларускую спеўна-драматычную майстроўню. Вось заважце, у назве таксама няма словаў «родная мова», бо мова для майстроўцы была «Счастье». Я вось адкрыў сёння эту кніжку на адной старонцы і прачытаў вот такі фрагмент. Успамінае Тацяна Шчасная. «Для мяне ўсё беларускае тады было звязана з нейкім тленам, сумам, паміраннем, з нечым такім. І раптоўна яшчэ былі жывыя мае бацькі. У 1980-м я трапіла на купалле. А потым гуканне вясны у 1981-м. Мы стаім у царкве ў Заслаўе, і дзеткі маленькія Ларысы Сімаковіч пяюць жавароначкаў, пускаюць, а зніч свае вершы чытае. І тут все маладыя, больш за 100 чалавек, і все па-беларуску. І мяне так заняло, я так разраўлася. Падышоў Мікола Купава. Што такое, хто вас пакрыўдзіў? А я слова сказаць не магу. Большага шчасця не было ў мяне в жыцці. З чаго, да прыкладу, пачынаецца беларуская незалежнасць? Некаторыя дагэтуль думаюць, што яна звалілася з неба ці стала вынікам развалу СССР. Насамрэч, за незалежнасцю Беларусі стаіць тысячы людзей, якім разам захацелася, вельмі моцна захацелася свабоды і каб Беларусь стала незалежнай краінай. А пачыналася ўсё ў 1980 годзе з першага нефармальнага аб'яднання моладзі, якое называлася майстроўня. Падчас існавання майстроўні да яе долучалася, акрамя студэнтаў філфака, журфака і мастакі. Мастакі – гэта студэнты тэатральна-мастацкага інстытута. Геннадзь Лойка, Рыгор Панцелеев, Геннадзь Мацур, Сяржук Цімохаў, Алесь Костка, дзяўчаты таксама былі, Алена Каравай і шмат іншых. На самай справе больш паловы. Майстроўні на той час – это былі мастакі. Так безнадзейна пуста было на цэнтральнай плошчы ў Менску, так халодна і цёмна, што раптоўны натоўп калядоўнікаў, які ўваліўся ў гэтую халодную цёмную пустату, выглядаў ці то дурным жартам, бо тады не жартавалі, ці то збоем у адзінстве часу і месца, ці то праўдзівым цудам. Майстроўня гісторыі аднаго цуду – это сапраўды той цуд, які, можна сказаць, адбыўся. Першае святкаванне 25 сакавіка, Дзень волі, мы правялі ў майстроўні. І гэта было свята такога закрытага плану, таму што немагчыма было это ўсё рабіць адкрыта. Гэта было канспіратыўна. І там упершыню ў лесе ўзнялі бел-чырвона-белы сцяг. На сённяшні дзень, 25 сакавіка, мы ўжо святкавалі каля опернага тэатра. Майстроўня дала аватар свабоды, які цяпер заўсёды будзе на мапе Беларусі, разам з выспай Філяматаў і Філярэтаў, вулканам паўстання Каліноўскага, морам нашай Нівы, гарамі БНР, далінамі Грамады, крыніцамі Саюзу беларускіх патрыётаў, садамі мастакоў, музыкаў і паэтаў, які вырасталі ў нежывых, як на месяцы пустынях русіфікацыі і дэспатыі, ды ператваралі мёртвы ландшафт у родны кут. Працуючы са сваімі студэнтамі у каледжы, да мяне просто выпадкова прыходзяць людзі і пачынаюць расказваць такія факты з маёй біяграфіі, што я дзіўлюся. Я тады пачынаю пытаць: слухайце, адкуль вы взяли, адкуль вы это ўсё ведаеце? А мы вось чыталі кніжку «Майстроўня» выдадзеная. Я кажу, ну ўсё зразумела. Таму, я думаю, цікавасць у моладзі ёсць, тым больш ёсць пераемнасць, і эту пераемнасць мы зараз бачым
у цяперашні час. У людзей зусім па-рознаму склаліся лёсы. Яны выглядаюць ужо зусім не так, як тады ў маладосці. Але у кожнага з іх не праскоквае ўваччу іскарка. Іскарка таго самага цуду, з якога ўсё і пачалося. Жонка можа быць адна, дзве, тры, а вось радзіма можа быць толькі адна. І мова беларуская можа быць толькі адна. Часам здаецца, што Сергей Дубавец іншапланетнік ці падарожнік з будучыні ці нейкага паралельнага сусвету, дзе прекрасная Беларусь адбылася цалкам і поўнасцю. Ён выпраменьвае такую спакойную веліч веры і магутнасць надзеі, якую дае толькі энергія свабоды. Яшчэ яна называецца любоўю да радзімы. История одного цуду. Правоабаронца Алесь Бяляцкі, кандыдат на Нобелевскую премию миру, калі сидзеў у турме, атрымаў асобнік майстроўні і запісаў потым у сваім турэмным дзённіку «Душу выварочвае». Я вось перагортваў цяпер перад перадачай гэтую кнігу, успамінаў, якую запісалі Сергей Дубавец разам з жонкай, паэткай Тацянай Сапач. І прачытаў там раптам фразу «Майстроўня навучыла весяліцца». Мова, конечно, не толькі трагічная рэч, але і весёлая з'ява. Раскажу пра нагодны выпадак. Неяк у Менску, у вулічным кафе, я папрасіў кубачак кавы. Прадавачка кажа «Што?». Ну, я дзеля смеху перайшоў на ангельскую, кажу «A cup of coffee, please». Яна кажа «А, кофе, так бы і сказалі». Я кажу «Ну, кофе, па-беларуску кава». Яна такой адказ пазяхнула, а я ведаю. Я пытаюся жартам «А ведаеце, як вода па-беларуску?» Она задумалася, сур'ёзна так, а потым са скрухай кажа «Ой, ведала, але забыла». Я пераказаў гэты выпадак на курсах «Мова на нова», чалавек 100 там было, пасмяяліся, а потым нехта асцярожна так кажа «Забыла, але ж, значыць, некалі ведала». Тут ужо задумаўся я. Думаю, шмат хто задумаўся і ў Маскве, калі пабачыў на вуліцах расійскай сталіцы незвычайную літару. Роман Орлоў і група «Унескладовыя» здымалі відэакліп для сваёй песні. Мы живем, нібы літары на паперы, у гарадах на поўдзень ад зімы. Мы ляцім без компасу праз дзверы, справа налево праз летуценні і сны. Ты будзеш літарай адной, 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 адной маёй. Я буду літарай адной, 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 адной твоёй. Мы станем літарай адной з такой давно знаёмай мовы. Мы станем літарай адной твоёй, маёй, унескладовай. По-моему, гэта адзіны ў гісторыі музыкі выпадак песні, прысвечанай адной літары. Ну, напрыклад, калі не лічыць Абадзінскага з яго радкамі, там, кропкі в кожным радку пасля літары «Л». Яшчэ адзін музычны аргумент сёння. Заснавальнік легендарнай машыны часу, расійскі рокер Андрэй Макарэвіч, чые карані ў Беларусі, запяваў сваю песню па-беларуску. Снег, город губляе зрок, крок у змрок ад святла ізноў, колер як белы снег. Город твой стал кораблем, лёдом
забраны ў палон. Ты ведаеш, пэўна, як снег нам пакідае знак. Ён робіць заўсёды так. Горад твой сонцам сагрэты плыве па вясновай вадзе. От звярнулі ўвагу, як Макарэвіч правільна вымаўляе снег. Беларускую мову вывучаюць як замежную ў Расіі, Украіне, Польшчы, Чэхіі, іншых краінах. А што замежнікі робяць па-беларуску? Той, што нам блізка, мае, руны, века мае, Моя дочка у садочку, ружу. Я размаўляю по-беларуску, бо моя жонка з Беларусі, каб зразумець яе краіну, яе культуру, яе гісторыю, трэба размаўляць по-беларуску. Молимся за студентів, які здають екзамени, каб знайшли плату відповідну і підготовки і інтересу. У Білорусі вельми цікава мовна ситуація, існує білоруська мова, і там живе шмат білорусів, але однак вони не говорять на своїй мові. Тепер менше людей говорять по-білоруську. Где будет дудар, дудит на дуде, дудар ночью спать не будет. Почали ехать по улице танки и ракеты. И это был первый раз в житті, когда я бачу танки и ракеты. И такое не может быть у нас, что есть националистичные святы с танками. Когда вядома, што так складана знайсці дзіцячыя кнігі па-беларуску, вядома, калі шукаць ёсць, вот тут ёсць, вядома. Вот был бы я каким-нибудь начальником в Беларуси, я б кожную раніцу по беларускім тэлебачанні показывал вот то, что вы зараз побачили. З дня ў дзень. За пару гадоў, магчыма, былі бы змены. Фенаменальная рэч. Я вось не раз сустракаўся ў Беларусі з грузінамі, армянамі, азербайджанцамі, рускімі, якія гавораць па-беларуску лепш за тых, хто тут нарадзіўся. І думаў, такое магчыма толькі ў Беларусі ці недзе яшчэ. Але вось пра наступны прыклад я дакладна ведаю адказ. Толькі ў Беларусі. Толькі ў Беларусі выступ кіраўніка дзяржавы на яго роднай мове, на яго сапраўднай матчынай мове, якая з'яўляецца дзяржаўнай, можа стаць навіной, прадметам палітычных каментароў і супрацьлеглай эмацыйнай рэакцыі розных груп грамадства. Дорогие друзья, шановные сябры, сённяшні урачысты вечар займае асобае месца сярод навагодніх святаў. Яго героі наши з вами суайчыннікі. Лаўрэаты прэміі за духоўнае адраджэнне, людзі, якіх аб'ядноўвае высакароднае імкненне зрабіць свет больш добрым і прыгожым. Александр Лукашенко выступаў з нагоды вручэння прэміі за духоўнае адраджэнне. Шмат хто вырашыў, што галоўны адрасат выступу знаходзіцца не ў зале, а ў Крамлі. Якраз пачалося чарговае расійска-беларускае інтэграцыйнае абвастрэнне. Калі ўдумацца глыбей, то само паняцце духоўнае адраджэнне для беларускага народа не проста прыгожая метафора. Гэта гімн лёсу беларускага народу. Ось у Фейсбуку мой калега, доктар гістарычных навук, аўтар кнігі «Нечаканы з Карыны», якая выйшла ў бібліятэцы «Свабоды», Сергей Абламейка, вось так напісаў пра гэты выступ, я проста раздрукаваў. Мне вчора было асабліва сумна слухаць Александра Рыгоровича Лукашенку вось з якой прычыны. Ягонае беларускае вымаўленне
Якія магчымасці страчаныя. Это было дасканалае маўленне сапраўднага носьбіта мовы. Ніякіх перагібаў і ненатуральнага утрыравання ў вымаўленні, якое эспрэс чуеш ад навукоўцаў, інтэлігентаў і ад дыктараў. Простая, натуральная і жывая беларуская фанетыка. Мог бы пабыць два тэрміны і назаўсёды застацца у гісторыі народу. Гісторыя мовы і мова гісторыі не супадаюць, але без мовы не можа быць сваёй гісторыі, будзе абавязкова іншая. Сёння мы хацелі б згадаць аднаго нашага калегу, пра якога можна сказаць, трохі парушыўшы правілы, што ён быў закаханы ў мову. Па-беларуску кахаць можна чалавека, а мову ці футбол любіць. Але пра Юрася Бушлякова, які вёў моўныя перадачы на свабодзе і да апошніх дзён свайго кароткага жыцця працаваў над кнігай «Жывая мова», можна смела сказаць, ён быў закаханы ў родную мову. Краіна. Радыё. Джаз. Книга Юрася Бушлякова – это книга любови, душа белорусской мовы, симфония жанров. Пустеньки. Кожная сторонка – это мини-урок. Вацлав ці Вацлав. Сотні прикладів. Тихенькі. Сотні тлумаченняў. Залаценькі. Із іх ніводнага сумнага. Добренькі. Адреса ці адрес. Ведаеце, часам спрачаюцца, вось як там правильно, як неправильно. Абавязательства ці зобов'язання. Тарашкевіца, наркамовка. Рокерша ці рокерка. Мяккія знакі, не мяккія знакі. Узгадаць ці згадаць. Тое слово, не тое слово. Не адпавядаючы ці неадпаведнае. Людзі забываюцца пра нешта больш важнае. Тое, пра што не знойдзеш, можа, адказы і ў слоўніках, і ў граматыках. Тое, што называецца культура мовы. Паляваць на звера менш за сабак. Даглядаць дзіця, раслін. Масла, алей, аліва. Верталёт і гелікоптер. Познаюсь людей типа говорцы, типа одежды. Юрась Бушляков – адна з самых загадкавых фігураў, з якімі мне давялося сустракацца. Часам проста я задумляюся над тым, што, мабыць, Юрась быў самы добры чалавек, якога я сустрэў у сваім жыцці. Апошнія некалькі гадоў свайго жыцця Юрась змагаўся з ракам. І адначасна ён дапісваў галоўную кнігу свайго жыцця. Юрась Бушлякоў пакінуў па сябе вельмі шмат. Гэта вельмі шмат сканцэнтраванае ў адной кнізе. Мова жывая, як жыве Юрась Бушлякоў. Як жывы ягоны голас, ягонае бездакорнае вымаўленне ў аўдыоархівах свабоды, як жывыя яго лінгвістычныя парады, і я вельмі добра памятаю і засвоіла на ўсё жыццё адную з іх. Вельмі часта, калі мы спрачаемся, як найлепей перакласці на беларускую нейкае слово, ёсць некалькі варыянтаў, Юрасік заўсёды казаў: не трэба збядняць мову. Мова жывая, і яна ніколі не будзе збяднелая. Беларуская мова Юрася Бушлякова. Ці памятаем мы пра дзяўчат і дзяўчатак? На жаль, не заўжды і не кожны. Дзяўчынка чытае часопіс для дзяўчатак. Дзяўчына ідзе насустрач дзяўчатам. Дарэчы, гэтую кнігу вы можаце знайсці, прачытаць у дыгітальным выглядзе на сайце свабода.орг. Дарэчы, пакуль не позна, таксама можна яшчэ замовіць асобнік апошняй кнігі бібліятэкі свабоды. Святлана Алексіевіч «100 цытатаў на свабодзе». Эта кніга выйшла на 4 мовах: па-расейску, па-украінску і па-ангельску, ну і па-беларуску, канешне. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Не пакідайце, насамрэч, не такое ўжо і радыкальнае патрабаванне. Яно не азначае забарону на іншыя мовы, на навучанне, на працу, на духоўнае служэнне. Не пакідайце, і тады застанецеся. Не пакідайце родную мову пасля тыдня матчынай мовы і застанецеся. Такі кантэкст тых моўных тэмаў, пра якія мы сёння думалі, смяяліся, атрымлівалі асалоду і перажывалі разам.